Бібліятэка – гэта своеасаблівы храм мудрасці, захавальніца ведаў, стваральніца краязнаўчых інфармацыйных рэсурсаў. Магчыма таму, Гродзенская гарадская цэнтральная бібліятэка імя Андрэя Макаёнкага адгукнулася на значную падзею нашага горада – 125-годдзе Свята-Владзімірскай царквы. Жыццё праваслаўнага хрысціяніна немагчыма ўявіць сабе без царквы. Ёй праігрываюцца все галоўныя падзеі жыццёвага шляху чалавека. Хрышчэнне, духоўнае нараджэнне, споведь, вянчанне, праводзіны ў вечнае жыццё. Свята-Владзімірская царква-школа з'яўляецца помнікам архітэктуры канца 19 стагоддзя. Калі праязджаць па аўтамабільным мосце па вуліцы Перамогі ў Гродна, на ўзроўні дарогі відаць купалы праваслаўнай царквы. Дзіўна бачыць у гэтым месцы, заціснутым паміж шклазаводам, чыгункай і насыпам аўтамабільнай дарогі, храм Божы. Неабходнасць у яе будаўніцтве паўстала таму, што ў канцы 19 стагоддзя праз Нёман не было ўладкавана пастаяннага моста, і праваслаўныя людзі, якія жылі ў занёманскай частцы горада, не мелі магчымасці наведваць свой прыхадскі храм, якім тады быў цяпер знішчаны Сафійскі сабор, а дзеці іх не маглі хадзіць у школу. Ініцыятарам стварэння царквы быў святар з гродзенскага Раства Багародзічнага жаночага манастыра айцец Аляксандр Некрасаў. І вось 4 ліпеня 1895 года у прысутнасці гродзенскага губернатара, тайнага саветніка Дмітрыя Бацюшкава была здзейснена закладка будынка царквы вікарыем літоўскай епархіі, у якую тады ўваходзіў Гродна, епіскапам Брэскім Іосіфам. Храм будавалі на ахвяраванні людзей з усёй тады велізарнай краіны. У прыватнасці 150 рублёў ахвяраваў святы і праведны Іоанн Кранштадтскі. Праз некалькі месяцаў царква была пабудавана. Да пачатку лета 1896 года маскоўскі мастак Дмітрый Струкаў стварыў іканастас храма. Наша царква была пабудавана ў 1896 годзе. За доўгія гады гэтаму храму прыйшлося перажыць шмат чаго, але, на шчасце, наша царква ніколі не зачынялася. Ні ў Першую сусветную вайну падчас нямецкай акупацыі, ні ў той час, калі Заходняя Беларусь уваходзіла ў склад Польшчы, ні падчас нямецкай акупацыі Другой сусветнай вайны, ні ў савецкі час. Хаця у 1951 годзе была прынята пастанова гродзенскіх уладаў аб зачыненні нашай царквы, аднак, дзякуючы намаганням вернікаў, якія ездзілі аж у Маскву, храм удалося адстаяць. Любяць свой прыход вернікі. Яны кажуць, што тут адчуваецца міласць Божая. І зранку вернікі імкнуцца у храм Владзіміра прыйсці, душой да неба дакрануцца і ў радасць Божую увайсці. Калі ў мяне пытаюць, якія святыні знаходзяцца ў вашым храме, якія, можа, цудатворныя іконы ці другія святыні, то мне хочацца сказаць, што галоўныя каштоўнасці, галоўныя святыні нашага прыхода – гэта нашыя людзі. Як апостол Пётр у сваім першым пасланні, у другім раздзеле, кажа: «Вы, як жывыя камяні, будуйце сябе дом духоўны». Вось наша царква з такіх жывога каменя, з людзей, якія з'яўляюцца вобразам і падабенствам Божым, і будуецца. У 2007 годзе на тэрыторыі храма быў пабудаваны царкоўна-прыхадскі дом. У ім сталі праходзіць заняткі нядзельнай школы. Для дарослых пачалі працаваць трохгадовыя занёманскія катэхізічныя курсы. Пры храме праходзяць заняткі, прысвечаныя першай споведзі, праводзяцца выставы, асветніцкія гутаркі, праваслаўныя сустрэчы. Дзейнічаюць 2 хоры – асноўны і дзіцячы. Працуе тэатр «Батлейка» і ваенна-патрыятычны клуб «Віцязь». І нават ёсць свая пякарня для выпечкі просферак. Акрамя таго, у будынку размясцілася бібліятэка. Сёння ў ёй налічваецца больш за 9000 экземпляраў кніг. У
У 2009 годзе ў царкоўна-прыхадскім доме была добрапарадкавана царква ў гонар свяціцеля Кірылы Туровскага, апекуна навучэнскай моладзі. У нядзелю тут служыцца позняя літургія, здзяйсняецца першая споведь для дзяцей 7гадовага ўзросту. Раз у месяц служыцца літургія на беларускай мове. Пры царкве маецца баптыстэрый для храшчэння дарослых поўным пагружэннем. Падзей майго служэння ў Свята-Владзімірскай царкве стаў такі незвычайны эпізод. Гэта адбылося ў 2009 годзе пасля асвяшчэння нашага дамовага храма ў гонар свяціцеля Кірыла, архіепіскапа Туровскага. У канцы лета названага года да нас у горад прыехаў цікавы чалавек, араб з далёкай краіны Персідскага заліва, каралеўства Бахрэйн. Ён атрымаў адукацыю ў Еўропе, дзе і пазнаёміўся з хрысціянствам, а пасля сам пажадаў прыняць праваслаўе. Гэта і было ім запланавана падчас візіту ў наш горад. Чужаземец, якога звалі Ібрагім, звярнуўся ў епархіяльнае ўпраўленне з просьбай прыняць таінства хрышчэння. Так атрымалася, што выбар паў на мяне. Прыйшлося ўспомніць свой школьны курс ангельскай мовы. Мы пагутарылі з будучым хрысціянінам, я даведаўся пра яго матывы, перакананні, а потым ахрысціў. Образна кажучы, гэтага араба мы прышчапілі да ствала нашага царкоўнага дрэва, каб ён зажыў нашым жыццём, каб ён жывіўся тымі сокамі, тымі ручаінкамі, якімі Бог напаўняе нашыя душы. Дзіўна, што гэта таінства было здзейсненае ў новапабудаваным храме, у новай вялікай купелі, не над нашым свайчыннікам, а над прадстаўніком іншага свету, іншай цывілізацыі, іншай культуры. Я з надзеяй гляджу на лёс Ібрагіма, які стаў Іванам. Ён прыязджае часам да нас на вялікія святы, прычашчаецца на Вялікдзень у нашым храме. Азіраючы за гэтым, я бачу відавочную Божую задуму, каб на далёкай радзіме Ібрагіма вырасла царкоўная абшчына, а кволая, пакуль галінка праваслаўя, перасаджаная ад нас, вырасла ўстроена дрэва Хрыстовай царквы. Сёння Свята-Владзімірская царква цікавая ўсім аматарам турызму і адпачынку ў Беларусі. Ганарымся, што мы яе захавалі, а гэта таму, што мы беларусы. Богу вся свету